Якая чорная паласа пачалася ў жыцці Александра Лукашэнкі? За што будуць судзіць яго вернага чыноўніка, а таксама што вядома пра крымінальную драму ў Мінску і наколькі паднялі пенсіі некаторым беларусам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Мінску з выкарыстаннем агнястрэльнай зброі затрымлівалі рэцыдывістаў-гастралёраў, якія спецыяльна прыехалі ў беларускую сталіцу, каб абрабаваць дом беларускага банкіра. Паводле следства, зламыснікі ведалі код электроннага замка на варотах, таму бесперашкодна прайшлі на тэрыторыю дома. Затым яны пашкодзілі шклопакет і паспрабавалі трапіць у пакой, дзе знаходзіўся сейф з грашыма. Рабаўнікі былі ўпэўненыя, што гаспадароў дома няма, бо тыя знаходзіліся за мяжой. Але нешта пайшло не так, і мужчыны сышлі ні з чым і хутка выехалі ў Расію. Але ўжо на наступны дзень яны вярнуліся ў Беларусь і зрабілі другую спробу. Але і тут нічога не атрымалася, бо іх ужо чакалі міліцэйскія аператыўнікі і АМАП. Сілавікі нейкім чынам загадзя атрымалі інфармацыю, што невядомыя ў масках вывучаюць тэрыторыю каля катэджа ў цэнтральным раёне сталіцы, рыхтуючыся да злачынства. У выніку іх узялі на гарачым, прычым каб спыніць злачынства, у міліцыі давялося ўжыць агнястрэльную зброю. Адзін з затрыманых паведаміў, што ён і яго падзельнікі разлічвалі знайсці ў доме ад 1,5 до 5 мільёнаў доляраў. Минск приехал по просьбе приехать, есть дела, делюга. Приехал, хотел украсть от 1,5 миллиона до 5 миллионов. Ну а пазней стала вядома, чый менавіта дом хацелі абнесці крымінальныя гастралёры. Гэты катэдж, які знаходзіцца ў навінках, належыць 50-гадоваму Уладзіміру Мяцельскаму, які прынамсі з 2016 года працаваў у Беларусбанку выканаўчым дырэктарам. На цяперашні момант ён ужо сышоў з гэтай пасады, але працу з фінансамі працягнуў. Сёння мужчына з'яўляецца дырэктарам дэпартамента развіцця бізнесу з міжнароднымі кліентамі Промсвязьбанка ў Беларусі і Узбекістане. Таксама адметна, што пра затрыманне і аперацыю сілавікоў распавёў Уладзімір Кубракоў, намеснік начальніка Цэнтральнага ўпраўлення ўнутраных спраў па Мінску і сын міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова, які пайшоў па слядах бацькі і таксама робіць кар'еру ў сілавых структурах. Але гэта не адзіны крымінальны трылер, які адбыўся гэтымі днямі ў беларускай сталіцы. У Мінску таксама затрымалі крымінальнага аўтарытэта, які адбіраў кватэру ў беларусаў і частку атрыманых ад такой дзейнасці грошай пасля накіроўваў у расійскі абшчак. Разам з ім працавала цэлая група аферыстаў, і яны шукалі ў сталіцы людзей з даўгамі па камуналцы. Увайшоўшы ў давер да уласнікаў, іх пераконвалі прадаць кватэру і пераехаць у больш танны пакой, абяцаючы выплаціць розніцу ў кошце. Насамрэч, кошт сталічнага жытла пры афармленні штучна заніжалі, а новага завышалі. Заробленыя грошы пасля дзялілі паміж сабой, а частку адпраўлялі ў Расію для папаўнення так званага злодзейскага абшчака. У выніку па гэтай справе сілавікі затрымалі адразу 6 чалавек, адзін з якіх і быў той самы крымінальны аўтарытэт. Таксама ў банду ўваходзіў супрацоўнік аднаго з мінскіх агенцтваў нерухомасці, і цяпер усім удзельнікам свеціць да 12 гадоў колоніі. Прыхільнік Лукашэнкі паспрабаваў стаць мільянерам і сеў у турму. Стала вядома, за што будуць судзіць былога сенатара і гендырэктара гродзенскага мясакамбіната Олега Іванова. Яго абвінавацілі ў атрыманні хабару ў буйным і асабліва буйным памерах. Аказалася, што верны лукашэнкавец вырашыў цішком стаць мільянерам. З ліпеня 2019 па май 2025 года Іванов атрымаў ад 5 кампаній грошай крыптавалюту на агульную суму ў 1 мільён 800 тысяч беларускіх рублёў. Прычым грошы пералічваліся на рахункі і кашалькі яго дачкі, якая не ведала пра злачыннае паходжанне сродкаў. За такі бонус дырэктар забяспечваў закупку харчовых дадаткаў у патрэбных пастаўшчыкоў, але ўсё скончылася арыштам і крымінальнай справай. Цяпер Іванов заключыў дасудовую дамову са следствам, а таксама цалкам кампенсаваў незаконны даход і расказаў пра іншыя злачынствы, але ж да суда ён усё роўна застанецца ў СІЗА. Таксама адметна, што да ўсёй гэтай гісторыі Олег Іванов быў шырока вядомы на постсавецкай прасторы дзякуючы артыкулу з камічным загалоўкам на канале Гродна Плюс. Тады матэрыял пра яго выйшаў пад назвай «Сакрэтны інгрэдыент найлепшай каўбасы – гэта людзі».
Для беларускіх пенсіянераў з'явіліся добрыя навіны. Ужо праз пару дзён 1 жніўня трохі падрастуць мінімальныя працоўныя і сацыяльныя пенсіі. Гэта звязана з павышэннем бюджэту пражытачнага мінімуму. Улады падымаюць яго на 4%, і гэтая сума цяпер будзе складаць 530 рублёў і 37 копеек, а да таго было трохі больш за 509 рублёў. Праз гэта сацыяльная пенсія ў жніўні павялічыцца да 265 рублёў і 19 копеек. І гэта на 10 рублёў і 38 копеек больш, чым цяпер. Гэтыя выплаты атрымліваюць у тым ліку тыя, хто трапіў у пенсійную пастку. Таксама з 1 жніўня на 4% вырастуць даплаты да пенсіі людзям старэйшым за 75 гадоў. Прычым памер гэтага дадатку залежыць ад узросту. Так, беларусам ад 75 і да 79 гадоў дадуць 99 рублёў і 44 копейкі, а ўсім, хто яшчэ старэйшы, будуць даплачваць амаль 199 рублёў. Украінцы працягваюць спраўна пастаўляць Лукашэнку непрыемныя навіны. Здавалася, толькі сціх розгалас вакол тых рэтранслятораў, як з'явілася новая нагода для перажыванняў. Цяпер офіс прэзідэнта Украіны звярнуўся да генеральнага прокурора з просьбай разгледзець пытанне аб адкрыцці крымінальнай справы супраць беларускага кіраўніка. Канешне, цяпер няма ніякіх падстаў меркаваць, што Лукашенка паўстане перад украінскім ці нават еўрапейскім альбо міжнародным судом, але любыя абвінавачанні супраць яго могуць быць выкарыстаны Кіевам і беларускай апазіцыяй у якасці аргументу для Захаду, каб працягваць аказваць на яго ціск. І гэта можа быць выкарыстана нават у цяперашняй сітуацыі, калі Лукашенка актыўна вядзе перамовы з адміністрацыяй Трампа аб зняцці дадатковых санкцый у абмен на вызваленне палітычных зняволеных. Сам Лукашенка, падобна, працягвае рыхтавацца да найгоршых сцэнарыяў, і цяпер беларускіх ратавальнікаў адправілі адпрацоўваць ліквідацыю катастрофы на нафтасховішчы ў Фаніпалі. Выглядае, што гэта рэакцыя ўладаў на украінскія ўдары па расійскіх аб'ектах пераапрацоўкі і захоўвання нафты. Беларусі, прынамсі, пакуль што такое не пагражае, але Лукашенка на ўсякі выпадак рыхтуецца. Акрамя таго, мясцовыя органы ўлады ў Беларусі пачалі масава закупляць тактычныя аптэчкі. Тэндары на пастаўкі такіх тавараў абвяшчаюць райвыканкамы, і патрабаванні да аптэчак пацвярджаюць, што гаворка ідзе менавіта пра іх выкарыстанне падчас баявых дзеянняў. Напрыклад, у такой аптэчцы абавязкова мусяць быць нажніцы з карабінам для хуткага мацавання на экіпіроўцы, індывідуальная картка агляду пацярпелага, а сама аптэчка мусіць быць у форме падсумкі. Ну а гомельскі райвыканкам вырашыў купіць яшчэ і антыдронавыя дымаскіровачныя сеткі, мабільныя электрастанцыі, а таксама нават пераносныя шлагбаумы для блокпастоў. На банкаўскія рахункі некаторых беларусаў пачалі прыходзіць мільярды рублёў. У гэтым выпадку гаворка ідзе пра кліентаў Альфа-банка. Аднаму дробнаму прадпрымальніку раптам паступіла 3,5 мільярды рублёў, а жыхарка Мінска неспадзявана ўбачыла на сваім рахунку суму ў 9 мільярдаў і 990 мільёнаў. Па цяперашнім курсе гэта амаль 3,5 мільярды даляраў, але хутка высветлілася, што гэта ўсяго толькі глюк сістэмы, і аперацыя была несапраўднай. Але ў выпадку, калі б чалавек вырашыў зняць ці патраціць гэтыя грошы, то яго б чакала крымінальная справа. Бяда адбылася ў Мінску. На будоўлі па вуліцы Кісялёва абрынуліся лясы, на якіх працавалі рабочыя. У выніку 6 чалавек з рознымі траўмамі трапілі ў бальніцу, а 37-гадовы арматуршчык загінуў на месцы. Што стала прычынай абвальвання канструкцыі, пакуль не зразумела, але па факце здарэння следчы камітэт завёў крымінальную справу. Таксама з'явіліся новыя падрабязнасці трагедыі з беларусамі ў грузінскім Батумі, дзе ў аварыі загінулі двое турыстаў. Высветлілася, што паводле папярэдняй версіі легкавік, які сутыкнуўся з турыстычным мікрааўтобусам, не проста гнаў на вялікай хуткасці, а уцякаў ад паліцыі. Прычым кіроўца гэтага легкавіка быў нецвярозым. Таксама сталі вядомыя асобы загінулых. Адна з іх гэта 42-гадовая мінчанка Алена Сахацкая. Прычым разам з ёй у перакуленым мікрааўтобусе была дачка падлеткавага ўзросту. Вядома, што дзяўчынка выжыла, але яе шпіталізавалі і нават рабілі ёй нейкую аперацыю. Другім загінулым
загінулым беларусам аказаўся 63гадовы мужчына. Яшчэ адна трагедыя здарылася ў Гомелі. Там майстар аднаго з прадпрыемстваў дапусціў да працы моцна п'янага рабочага. Мужчыну адправілі грузіць лесаматэрыялы, і падчас гэтага ён атрымаў смяротную траўму. Пазней экспертыза ўстанавіла, што ў крыві мужчыны было 3,6 прамілі алкаголю, і такая канцэнтрацыя адпавядае прыкладна 1,5 літра гарэлкі. У выніку майстра, які дапусціў работніка да працы, звольнілі, а яшчэ некалькі супрацоўнікаў атрымалі дысцыплінарныя спагнанні. Праўда, тут ёсць і адзін трагікамічны момант. Пра апошнюю гісторыю і загінулага рабочага стала вядома з пасяджэння раённай камісіі па прафілактыцы п'янства, алкагалізму і наркаманіі. Але на тым жа пасяджэнні расказалі і пра іншы выпадак. На нейкім гомельскім прадпрыемстве вартаўнік з'явіўся на працоўным месцы з прыкметамі алкагольнага ап'янення. Аднак афіцыйна пацвердзіць гэты факт камісіі не ўдалося, бо мужчына, калі яго спрабавалі затрымаць, проста ўцёк. Сёння ў Беларусі пачалі завочна судзіць легендарнага музыку Сергея Міхалка, лідара гурта Ляпіс Трубецкой. Яго справу пачынае разглядаць мінскі гарадскі суд. 54гадоваму Міхалку інкрымінаваныя адразу 2 крымінальныя артыкулы – распальванне варожасці і абраза Лукашэнкі. Сам Міхалок даўно жыве за мяжой і выступае як супраць Лукашэнкі, так і супраць вайны. Але за якія канкрэтна яго словы ці дзеянні завялі справу беларускія сілавікі, яны чамусьці не ўдакладняюць. На беларуска-літоўскай мяжы знайшлі 11метровы падземны тунэль, праз які нелегалаў перапраўлялі ў Еўрасаюз. Непадалёк ад яго літоўскія памежнікі заўважылі каля 20 маладых мужчын у цывільным адзенні. Убачыўшы памежнікаў, тыя хуценька схаваліся на тэрыторыі Беларусі. І гэта не першы такі падкоп. Нагадаем, што літаральна на днях памежнікі знайшлі яшчэ адзін тунэль з Беларусі ў Літву. Яго заўважылі па вібрацыях грунта, і аказалася, што праход даволі прасторны і няблага ўмацаваны. Ён быў пракапаны ўжо на 5 метраў у глыб літоўскай тэрыторыі, але на той момант зрабіць выхад арганізатары яшчэ не паспелі. У выніку і першы, і другі тунэль засыпалі памежныя службы. Беларусам прадаюць воцат для багатых. У гандлёвым цэнтры Сенніца пад Мінскам заўважылі бутэльку бальзамічнага воцату Джусти Резерва 100 аб'ёмам 100 мл і цаной у 4368 рублёў. Калі пералічыць, то літр такога воцату будзе каштаваць больш за 43 000 беларускіх рублёў. Аказалася, што Джусти Резерва гэта ў прынцыпе адзін з самых дарагіх традыцыйных бальзамічных воцатаў. Як піша партал Зеркала, лічба 100 у назве азначае, што прадукт вытрымліваў 100 гадоў, а выпускае такі воцат італьянская кампанія Джузеппе Джусти, заснаваная яшчэ ў 1605 годзе. Для гэтай лінейкі выкарыстоўваюць змесціва з самых старых сямейных бочак, а сам воцат пастаўляецца ў драўлянай скрыначцы з піпеткай з выдувнога шкла, паколькі яго дадаюць літаральна па некалькі кропель. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.